Добрый дзень, шаноўныя сябры! З вами зноў канал «Казкі на канапе» і я, Людмила Захарэвіч. Сёння хочу распачаць знаёмства вас, паважаныя сябры, з цудоўнай кніжкай, якая называецца «Народны каляндар школьніка». Аўтарам ідэі, тэкстаў і канцэпцыі вось гэтага выдання з'яўляецца беларуская паэтка Аксана Спрыншан. Для каго гэта кніжка? А давайте я пачытаю тое, што напісала ва ўступным слове сама аўтар, паважаная Аксана Вадзімаўна. Вітаю вас, сябры мае! Вы любіце святы? Можаце не адказваць, я адгадаю. Любіце. А як жа іх не любіць? На святах весела і цікава. Ёсць святы, якіх без вас ніхто ніколі не адзначаў. Ну, да прыкладу, ваш дзень народзінаў. Уяўляеце, як гэта класна? Вы з'явіліся, і адразу ў свеце стала на адно свята болей. Гэта свята толькі вашае і вашых блізкіх. Але бываюць яшчэ і святы, якія святкуюць тысячы гадоў. Нешта ў гэтых святах за стагоддзі мянялася, канешне, нешта заставалася. Ніводзін навуковец не ведае, у які дзень свята нарадзілася. Але ў іх вельмі прыгожыя назвы: каляды, гуканне вясны, вялікдзень, сёмуха, купалле. І вось гэтыя цікавыя і таямнічыя спрадвечныя святы святкуе ўвесь наш народ. Святкавалі мае пра-пра-прабабулі і пра-пра-прадзядулі, святкавалі вашыя пра-пра-прабабулі і пра-пра-прадзядулі. Святкую я, і пэўнае, што і для вас гэта таксама святы. Святы аб'ядноўваюць нас. Яны былі яшчэ да таго, як з'явіліся кнігі, а што ўжо казаць пра тэлефоны. А цяпер мы можам не толькі святкаваць, але і чытаць пра святы ў кнігах і ў сеціве. А калі вы адзначаеце свята, можаце яшчэ зрабіць фотаздымкі, напісаць гісторыю, як яго адзначалі. І можа нават прыдумаць для вядомага свята сваю цікавую гульню. Ведаеце, калі вы святкуеце, нашыя народныя святы жывуць. Яны жывыя, пакуль мы з імі. Цётка Аксана Спрыншан, якая нарадзілася паміж яблычным спасам, паміж святам яблычны спас, які ўсяму час, і святам трэці спас, які хлеба прыпас. Ну, вось такія прыгожыя вступныя радкі аўтара. Хачу сказаць, што кніжка складаецца з такіх 4 раздзелаў. І у кожным з раздзелаў прысвечаны асаблівай паре года і тым святам, якія пад гэты час адзначаюцца. Ну, вось, напрыклад, у зімовую часінку пагуляйся са сняжынкай. І тут мы можам пачытаць пра святы каляды, грамніцы, масленіца. У весну святу у хаце цесна. Вясновыя святы народныя. Гуканне вясны, вялікдзень, радаўніца. Святкуй улетку, пакуль цёпла, дзетка. Якія ж летнія святы народныя можна адзначаць? Сёмуха, купалле, спас. На восеньскае свята усяго багата. Асноўныя восеньскія святы – багач, пакровы і дзяды. Хачу сказаць, што гэта кніжка, гэта выданне з'яўляецца як бы народным календаром, і матэрыял у ім пададзены з жывым захапленнем і з любоўю. Яна можа быць вельмі карысна і для бацькоў, і для настаўнікаў падчас святкавання вось гэтых нашых народных святаў. І выкарыстоўваць яе можна і на пазакласных мерапрыемствах, і нават на уроках. Хачу сказаць, што я асабліва лічу, што гэта кніжка павінна быць у кожнай сям'і, там, дзе растуць малыя дзеці, каб яны ведалі нашы народныя святы.
А мы з вами, канешне, бліжэйшае свята ў нас, якое чакаецца, гэта каляды, таму мы пачнём чытаць пра тое, як адзначаюцца і адзначаліся даўней у нашай краіне, у Рэспубліцы Беларусь, калядныя святы. У зімовую часінку пагуляйся са сняжынкай. Каляды. Калі вельмі цёмныя дні і доўгія ночы, марыш пра сонейкае святло. Сонца пачынае адраджацца, дзень становіцца крышачку даўжэй. Значыць, сябры мае, надышлі каляды 25 снежня. Каляды усе вельмі чакаюць, і дарослыя, і дзеці. І вось на белым кані прыязджае красуня каляда. Прыехала каляда на белым кані. Яе конічак ясен месячык, яе дружачка ясна зорачка, яе пужачка ясна звёздачка, яе вазок з тоўстага лядку, яе кажушок з белага сняжку. Каб сустрэць такую прыгажуню, рупліва прыбіраюць у хаце, апранаюцца святочна і рыхтуюць пачастунак. А што ж любіць каляда? Усё, што любіце вы, і тое, што любілі вашыя продкі. Бліны, квас з грыбамі, смажаную рыбку і іншае. І абавязкова куцця павінна быць. Каша з абдзёртага ячменю з мёдам. Пра гэту, мабыць, галоўную страву і ўся святочная вячэра мае назву куцця. А як жа рыхтуецца святочны стол? На стол кладуць сена, а потым ужо засцілаюць прыгожым абрусам, на які і стаўляюцца стравы і запаленая свечка. Сена дадае святу незабыўнага водару, і па ім можна варажыць, які год вас чакае. Кожны, нягледзячы, выцягвае з-пад абруса адну травінку. Але ж што рабіць, дзе знайсці тое сена, калі вы не засушылі траву ў летачку? А тады можна набыць на рынку засушаных зёлак ці травы, зуброўкі, якую вельмі любяць зубры. А калі ж тая куцця распачынаецца? Калі на небе ўзыходзіць першая зорка. А як жа святкаваць тыя каляды? Можа, хто яшчэ не ведае? У многіх мясцінах Беларусі свае звычаі святкавання. Усе ў адной кнізе і не апавядзеш. Таму нешта вы тут прачытаеце, а нешта апавядуць вашы родныя. Бліны крояць на 4 часткі, крыж на крыж. На куццю запрашаюць продкаў. Лыжку куцці кладуць на падваконне і звяртаюцца і да марозу. Мароз, мароз, хадзі куццю есці, каб ты не марозіў ні авёс, ні жыта, ні гарох, ні грэчку, ні малую авечку. Ну, можна яшчэ звярнуцца да марозу з просьбай не марозіць тое, што істотна менавіта для вас. Хто такія каляднікі і як адбываецца гэта свята калядавання, мы пачытаем з вамі ў наступны раз. Я дзякую вас за ўвагу і спадзяюся, што вам спадабалася гэта кніжка «Народны каляндар школьніка», а мы прадоўжым у наступны раз. Да сустрэчы!